Ну што ты будзеш рабіць гэтымі хлопчыкамі? Яны зусім не сумленныя. Ну, сапраўды, мы для іх усё, што папросяць, а яны для нас такую дробязь зрабіць не могуць. Ой, Рыся, калыханка пачалася, а мы не заўважылі. Рмаў, прабачце, сябры, добрый вечар. Прывітанне. Ведаеце, а мы з Рысей сёння з нашымі хлопчыкамі пасварыліся. Яны не захацелі нам дапамагчы. Дакладней, Топа не захацеў. Мы яго папрасілі пра такое дробязь, убіць цвіку сцяну, каб павесіць карціну. Бачыце, якую мы прыгожую карціну зрабілі? І захацелі яе павесіць, каб яна ўсіх радавала. А Топа сказаў, што цвікі ўбіваць яму няма калі. Рмаў, у яго, уяўляеце, столькі спраў. І Буслік адмовіўся нам дапамагчы. Сказаў, што пакуль не ўмее цвікі ўбіваць, што можа сапсаваць сцяну ці ўдарыць сябе па крыльцы малатком. Мог, між іншым, і паспрабаваць. Не такі ўжо ён і маленькі. Тимофей бы нам дакладна дапамог. Але ён на конкурсе чытальнікаў. А нам хочацца, каб карціна ўжо сёння вісела, Рмаў. Не прасіць же нам Надзейку цвікі ўбіваць. Гэты занятак дакладна не для дзяўчынак, так што і Коска з Машай нам не дапамогуць. А дзядулю нам прасіць няёмка. Ён не маладзенькі ўжо, не хочацца яго турбаваць. Да і спраў дзядулі сапраўды шмат. Абяцаў сёння да нас прыйсці, але дагэтуль няма. Значыць, ён дакладна чым-небудзь заняты, Рмаў. Так што карціна не вісіць. І настрой у нас сапсаваны. Мы цэлы месяц над карцінай працавалі, а ў хлопчыкаў хвіліны не знайшлося. Рыся, а давай мы таксама не будзем больш хлопчыкам дапамагаць. Давай. Вось папросіць у мяне Топа з дамашнімі заданнямі дапамагчы, а я скажу, што вельмі занятая. Ці Буслік папросіць мяне фізкультурай з ім пазаймацца, а я таксама адмоўлю, Рмаў. Правильно, так і дамовімся. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля дабрадзей. Салют, Рмаў. Ну, як ваши справы, дороженькие? Не вельмі добра, дзядуля. Дакладней, дрэнна. Ай-ёечки, а что здарылася? Мы з хлопчыкамі больш не сябруем. Ну и ну, посварыліся. Яны адмовіліся нам дапамагчы, Рмаў. Наши хлопчики Топа и Буслик? Менавіта яны, дзядуля. Прычым папрасілі мы ў іх дробязь. А яны не дапамаглі. Бачыце, дзядуля, мы з Янай такую прыгожую карціну зрабілі, Рмаў. Ой, и сапраўды, ну такая прыгажосць. Мы цэлы месяц працавалі, стараліся. Хацелі, каб на карціну усе любаваліся. Во-во-во, добрый намер. Вось мы і папрасілі хлопчыкаў убіць маленечкі цвік, каб карціну павесіць. А яны нам адмовілі. Топа сказаў, што вельмі заняты, Рмаў. А Буслік, што не ўмее. Так, девчиночки, давайте супокоимся. Мы не можам супакоіцца. Нам крыўдна, і мы таксама больш не будзем хлопчыкам дапамагаць. Ой-ой-очки, так справа не пойдзе. Я не допущу, каб у калыханцы сварыліся. А мы хлопчыкам не даруем. Не даруем. Дзяўчынкі, спыніцеся. Які прыклад вы падаеце гледачам? А хлопчыкі які прыклад падаюць? Так, давайте ў гэтым будем разбираться. Скажите, калі вы придумали повесить картину? Сёння. Як толькі скончылі, адразу і вырашылі. Рмаў, ну чаго цягнуць? Справа ў тым, што Топа сённяшнім вечарам сапраўды быў заняты. Ён мне дапамагаў рыхтаваць сюрпрызы да Дня абароны дзяцей. А, вось яно што. Ой, мы з ім выдатна папрацавалі, але прыйшлося затрымацца, і я нават спазніўся на калыханку. Рмаў, атрымліваецца, Топа праўду сказаў? Ён быў заняты? Так, а Бусліку я забараніў браць маладок у крыльцы толькі пад маім наглядам.
Вы? Але чаму? Таму што ён яшчэ маленькі і не вельмі добра можа гэта рабіць. Ну навошта нам у калыханцы траўмы, ну скажыце. Атрымліваецца, мы дарэмна на хлопчыкаў пакрыўдзіліся. Рмаў. І пасварыліся дарэмна. Ой. А вы запомніце цудоўнае і простае правіла, кветачкі мае. Перш чым злавацца, трэба разабрацца. Правіла сапраўды нескладанае і карыснае. Ай, нічога, дзядуля, вы не перажывайце. Мы з хлопчыкамі памірымся. Ось і выдатна. А заўтра мы разам павесім карціну. Дзядуля, а можа вы і нас навучыце цвікі ўбіваць? Рмаў. Навучу, чаму не? Гэта не вельмі складана. І запомніце, што і малаток, і іншыя інструменты дзецям можна браць толькі пад наглядам дарослых. Дамовіліся, дзядуля. Вось і малайчынкі прыгажуні мае. Люблю, калі ў нас ніхто не сварыцца. Рмаў, мы больш не будзем, дзядулечка. Выдатна. Тады давайце глядзець вячэрнюю казку. А зараз, кветачкі мае, час рыхтавацца да адпачынку. Так што бяжым чысціць зубкі, мыць тварыкі. А потым адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Рмаў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.